Апранайся адзенне і абутак мясцовых вытворцаў. Гатуй з мясцовых прадуктаў. Транслюй і слухай беларускую музыку. Чытай і размаўляй на беларускай мове. Дай зніжку на родныя тавары. Ствары сваю уласную пятніцу. Далучайся. Кожная пятніца. Роднае сваё. Добрый дзень. Сёння пятніца. І мы зноў працягваем нашу акцыю «Кожная пятніца. Роднае сваё». Там, дзе цяпер стаіць Гомель, пасярэдзіне ракі Сош, некалі было намыта шмат пяску, каб плыты і баркі, што плылі па рацэ, не ўзбіваліся на мель, на мерзе каля гэтага месца. Заўсёды стаяў чалавек і крыкам папярэджваў: «Го-мель! Го-мель!» Вось і пайшло названне «Гомель». До наступнай пятніцы. Апранайся адзенне і абутак мясцовых вытворцаў. Гатуй з мясцовых прадуктаў. Транслюй і слухай беларускую музыку. Чытай і размаўляй на беларускай мове. Дай зніжку на родныя тавары. Ствары сваю уласную пятніцу. Далучайся. Кожная пятніца. Роднае сваё.